Археалагічная спадчына – сапраўдная скарбніца кожнага народу свету, адзін з падмуркаў яго культуры. Сапраўды кажуць, грамадства, якое запамятавала сваё мінулае, не мае будучыні. Вякі і тысячагоддзі гісторыі беларусаў знайшлі ўвасабленне ў помніках археалогіі і рэчах. Таму галоўная задача спецыяліста-археолага – зберагчы гістарычныя каштоўнасці, захаваць памяць аб продках дзеля будучыні нашай краіны. Навуковая цікавасць да старажытнасцей з'явілася з канца 18 стагоддзя. На працягу 19 стагоддзя археалогія фарміруецца як навука з адпаведнай методыкай даследавання. Для вытокаў беларускай археалогіі ў рамках інбілкульта, а пазней сектара археалогіі Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі стаялі Константин Михайлович Поликарпович і Александр Миколаевич Ляўданскі. Яны ўзначалілі даследаванні двух асноўных накірункаў археалогіі ў 1920-1930 гады: вывучэнне старажытных стаянак эпохі каменнага і бронзавага вякоў і помнікаў жалеза і ранняга сярэдневякоўя. У 1950-60-е гады сфармаваўся калектыў археолагаў, які працягваў вывучэнне помнікаў археалогіі ў больш шырокім аспекце. Праблема паходжання славян зрабілася асноўным накірункам даследаванняў Леаніда Давыдавіча Побаля ў беларускім Падняпроўі. Вывучэнне помнікаў эпохі жалеза і ранняга сярэдневякоўя цэнтральнай і паўночнай Беларусі шмат год узначальваў Алексей Рыгоравіч Мітрафанаў. Старажытна-рускімі гарадамі Полацкай і Тураўскай зямель, а таксама плямёнамі, якія засялялі гэтыя землі, з 1970-х гадоў пачалі займацца Георгій Васильевич Штыхаў і Пётр Фёдорович Лысенко. У 1980-е гады новы навуковы накірунак археалагічнае вывучэнне помнікаў 14-18 стагоддзяў пачала распрацоўваць Ольга Мікалаеўна Ляўко. Палеаэкалогія, палеагеаграфія і палеаэканоміка – прадмет спецыяльных даследаванняў Алены Геннадзіўны Калечыц. На сучасным этапе вывучэннем археалагічнай спадчыны Беларусі займаюцца тры аддзелы Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук. Аддзел першабытнага грамадства, які ўзначальвае Вадзім Леанідавіч Лакіза, аддзел сярэдневяковай археалогіі, загадчык Вадзім Іванович Кошман і аддзел захавання і выкарыстання археалагічнай спадчыны, якім кіруе Александр Михайлович Медведзеў. У інстытуце працуе археалагічная навуковая музейная экспазіцыя. За час існавання беларускай археалогіі адкрыты тысячы помнікаў розных эпох, ад палеаліта да канца 18 стагоддзя. Вялікая колькасць з іх даследавана. Абазначаны месца і роля старажытнасцей Беларусі ў сістэме еўрапейскіх і сусветных гісторыка-культурных каштоўнасцей. Сярод гэтых помнікаў верхнепалеалітычныя стаянкі Бердыш, Юравічы, краснасельскія крэмнездабываючыя шахты, крывінскія тарфянікі, раннеславянскія комплексы Чаплін, Абідня, Тайманава. З кожным годам з дапамогай археалогіі пашыраюцца ўяўленне пра ролю старажытных і сярэдневяковых гарадоў на тэрыторыі Беларусі у фармаванні дзяржаўнасці, развіцці эканомікі і культуры, вытокаў беларускай народнасці. Археалагічна вывучаюцца помнікі грамадзянскага, культавага і абароннага характару як сярэдневякоўя, так і новага часу. Мірскі замак, Нясвіж, храм у Сынкавічах, езуіцкі калегіум у Оршы. За шматгадовую дзейнасць беларускіх археолагаў назапашана велізарная колькасць матэрыялаў. Археалагічныя знаходкі захоўваюцца ў навуковых фондах Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, рэспубліканскіх і народных музеях, на гістарычных кафедрах універсітэтаў. Кніга «Археалагічная спадчына Беларусі» знаёміць чытача з разнастайнымі сферамі дзейнасці чалавека на працягу тысячагоддзяў, у выніку якой стваралася матэрыяльная культура, люстэрка пэўных гістарычных эпох.
каменнага і бронзавага вякоў, эпохі жалеза, сярэдневякоўя, новага часу. Спадзяёмся, што ўдзячны чытач высока ацэніць спадчыну нашых продкаў і працу археолагаў, якія прысвяцілі сябе раскрыццю тайн глыбокай старажытнасці.